Вітаю, гэта палітыка з Юрыем Дракахрустам. Тэма сённяшняй праграмы – як і хто зменіць Беларусь у 26-м годзе. Мой госць – філёзаф, метадолог, былы палітвязень Уладзімір Мацкевіч. Володя, прывітанне. Прывітанне, Юрый. Володя, я адмыслова сфармуляваў тэму не як зменіцца Беларусь, а хто і як зменіць Беларусь в тваім стылі. Вось пасля вызвалення, я так разумею, азнаёміўшыся з сітуацыяй, ты сфармуляваў мэту, сфармуляваў задачу вяртання. А што это азначае практычна? Праз камісію шведа? Про вяртанне. Значит, калі ты так ставишь пытанне, да, хто зменіць Беларусь, то я могу на яе адказаць не персональна, а так суб'ектна. Да? Змяніць Беларусь можа толькі грамадзянская супольнасць. І таму вяртанне – гэта вяртанне грамадзянскай супольнасці ў Беларусь. Не персональная праз эту камісію шведа, ну зараз яна ўжо не шведа з яго новым прызначэннем, а кагосьці іншага. Не, гэта нікаго не можа задаволіць, таму, канешне, у кароткай перспектыве, ось, ну, заўтра, да, у бліжэйшыя дні ніхто ў Беларусь не вернецца, бо існуе пагроза рэпрэсіі, ціску і так далей, і увогуле няма ніякай магчымасці для разгортвання дзейнасці, актыўнасці грамадзянскай супольнасці. Вярнуцца ў Беларусь мы можам толькі ў такой сярэдняй, скажам, перспектыве, бо ўжо самі змены прыходзіцца адносіць на далёкую перспектыву. Нам патрэбна дамагчыся спынення рэпрэсіяў, спынення пераследу і ціску на свабоду сходаў, свабоду слова там і так далей. Ну, просто базавыя нейкія свабоды, каб яны у Беларусі паўсталі. Хто можа это зрабіць? Сёння, конечно, ні ў каго са структураў беларускай эміграцыі няма такой моцы, няма такой сілы, з-за гэтага нават у планах такога няма. Да? То спадзявацца прыходзіцца на вонкавых гульцоў, на таго ж Трампа, Злучаныя Штаты Амерыкі, Еўразвяз. Ну і, конечно, змены ў Беларусі наўпрост залежаць ад перамогі Украіны ў гэтай вайне. Володя, я пачытаў некалькі тваіх пастоў в Фейсбуку, в інтэрв'ю ты казаў, прынамсі в Фейсбуку, ты напісаў, што знайшоў паразуменне з фракцыяй у Коордынацыйнай радзе Андрэя Егорова, напісаў, што ёсць пэўнае ўзаемадзеянне з групай Кавалеўскага, Хоміч, Гарбуновай і што ты прыглядаешься да Краўцова. Для меня было показательно, что в этом списе не было ни Тихановской, ни Латушки. Ты уже вызначился в той конфигурации, у якую ты трапіў пасля вызвалення? Ну, мне шкада, што такое уяўленне склалася пра тое, што, паколькі нема ў спісе, да, то па якой прычыне не маю ў спісе. З Тихановскай і з Франкам Вечорка я сустрэўся, напэўна, трохі пазней, як напісаў гэты ў Фейсбуку. У Фейсбуку, ведаеш, пішацца так па натхненню, калі ёсць час і пракрастынацыя, то пішаш гэта ў Фейсбуку. Так што з офісам Светланы Тихановскай я паразмаўляў. Не магу сказаць, што я знайшоў там цалкам паразумення, але ж, крокі ў гэтым накірунку зроблены. Потым я сижу тут без дакументаў у Вільні і ўсё мару хутчэй патрапіць у Варшаву, і там бы я абавязкова сустрэўся і з Паўлом Латушкай таксама. Думаю, што мне цяжка было б з ім паразуменне знайсці, але я думаю, што і ў яго, і ў мяне дастаткова талерантнасці, каб пры ўсіх разыходжаннях усё ж такі зрабіць крокі насустрач. Володь, а все ж таки я мяркую, что ты уже вайшоў у тую палітычную рэальнасць, якая ў Беларусі ўзнікла.
до 24 году фактично Рэй вела одна палітычная сила. Это офіс Ціханаўскай, гэта кабінет. У 24 годзе фактычна, ну, скажем так, узнікла нейкая апазіцыя в апазіцыі. Это вот менавіта тыя групы, якія я пералічыў. У них іншы падыход. Іншы падыход, значна шмат у чым іншы падыход. Яны пярэчаць, яны робяць розныя стаўкі ў міжнароднай палітыцы. Ну, груба кажучы, вот тыя групы, пра якія ты напісаў і я пералічыў, яны, груба кажучы, ставяць на Трампа, а офіс і кабінет, ізноў жа груба кажучы, спрачаючы, ставяць на Европу. Ты хочаш іх памірыць, ты хочаш іх как бы праінтэграваць, аб'яднаць, ці встаць на адзін з бакоў? Не, я не хочу стать ни на один из боков. Ну, я захоўваю свою методологичную позицию, так? Позицию думать Беларусь. І в гэтым сэнсе я б, напэўна, пажартаваў, адказваючы на твоё пытанне, таким чынам, што Беларусь, конечно, не імперія, не Брытанія, там сваіх лепшых часоў, але як там розныя імперскія дзеячы казалі, у Брытаніі ці там у Расіі няма хаўруснікаў, акрамя там, напрыклад, флоту, казаў там брытанскі адмірал, так і ў Беларусі. Ведаеш, рабіць стаўку толькі на Трампа ці рабіць стаўку толькі на еўразвяз. Я думаю, что это недальнабачная палітыка. Больш таго, нават взаимодзеянне з гэтымі вонкавымі вялікімі цэнтрамі, яно павінна будавацца, сыходзячы з нацыянальных, ну і, так скажем, пакуль протидзяржаўных інтарэсаў Беларусі самой. На сённяшні дзень і тое, што ты назваў апазіцыі да апазіцыі, скажем, тыя, хто, ну, так, бліжэй маюць стасункі з адміністрацыяй Трампа, яны вырашаюць, ну, такія цякучыя нейкія задачы, ну, сярод якіх, конечно, на першым месцы гэта вызваленне палітвязняў. Але не трэба забываць пра стратэгічныя мэты, больш аддаленныя, не сённяшнія. Вызваліўшы ўсіх палітвязняў, мы, конечно, яшчэ не можам лічыць, што дамагліся перамогі і дамагліся зменаў Беларусі. Таму, вырашаючы гэтыя сённяшнія задачы, самыя важныя, можа быць, самыя істотныя, асабліва ў гуманітарным сэнсе, мы не павінны забывацца пра нашыя далёкія мэты. І ў гэтым сэнсе не трэба ні адмаўляцца ад перамоваў, кантактаў, кансультацый з еўразвязам, не толькі з еўразвязам, а з асобнымі краінамі, якія сёння, ну, уставляюць палкі ў калёсы еўрапейскай палітыцы, там, кшталту Венгрыі, Словаччыны, зараз, можа, Чэхія да іх далучыцца. З усімі гэтымі краінамі трэба весці перамовы, трэба падтрымоўваць кантакты, і думаю, што гэта не супярэчыць вось гэтым поглядам на далёкую перспектыву ні у Каліноўскага, ні у Ціханаўскай, ні у Кавалеўскага, ні у Егорова там і іншых. Можа быць, там больш так канкрэтна на гэта глядзіць там Прокоп'еў, знаходзячыся ў Амерыцы, ці там Щегельскі, ці хтосьці яшчэ. Вось, і Украіну таксама не трэба забываць. Дыпламатыя і перамовы павінны весціся па ўсіх накірунках, па ўсіх фронтах. Нам патрэбна любая дапамога, але нельга дапамагчы тым, хто не робіць сваю працу. Да? Як дапамагаць, калі ў нас няма планаў на дзейнасць, да, на перамены ў краіне. Пісаць
папяровыя праекты канстытуцыі будучай Беларусі. Это, конечно, напэўна карысна, але гэта ніяк не набліжае до таго, каб мы эту канстытуцыю здзейснілі нарэшце ў краіне. Таму ёсць такія яўныя справы, ёсць канкрэтны рэал-палітык. І вось я думаю, што на ўзроўні рэал-палітык і Кавалеўскі, і Ціханаўская, і зараз вышедшыя і з амбіцыямі новыя твары, новыя асобы, Бабарыка, Знак, Калеснікава, вось на стратэгічным узроўні здольны дасягнуць кампрамісаў пэўных і пайсці на ўзаемныя саступкі, каб рухацца разам да змены ў Беларусі. Володя, вот ізноў жа у некалькіх інтэрв'ю пасля вызвалення ты паўтараў тэзу, якая у тебя была і да таго, як тебя арыштавалі: палітычныя праблемы вырашаюцца палітычнымі сродкамі. І ты там і ты казаў, што для того, каб вырашаць палітычна, трэба мець сілу. І ты нават казаў, што ты разумееш Лукашенко, што калі яму никакой сілы не супрацьстаіць, так што яму размаўляць просто з гуманітарных меркаванняў. Але як можна хаця бы пачаць будаваць эту сілу? Бо рэальная сітуацыя: 2000 грамадскіх арганізацый в Беларусі знішчаны, ліквідаваны. То есть вся грамадзянская супольнасць, якая вот была, ажно да там таварыства аховы птушак. Я уже не кажу, там и ПЭН, и партии, все знищено, пустое пространство. Але тем не менш, 9 миллионов белорусов живут там. Там некалькі сотен тысяч, полмиллиона, добра, полмиллиона, но 9 миллионов там. И как бы, калі некой силы не набыть там, то как бы про што, хто з кім будзе размаўляць? Сілы няма, вы па-за гульнёй. Не? Ну, мне цяжка слухаць твае такія словы, але ж я ж не магу не прызнаць, што ты маеш рацыю і што так яно насамрэч і ёсць. Але ну, тут у мяне трохі іншае стаўленне, хутчэй з такога маральна дзейнаснага, да, плану. Бо калі я кажу, што у нас няма сілы, это для мяне значыць, што трэба яе набываць, трэба карыстацца той мінімальнай магчымасцю, якая і нам падварочваецца, каб весці гульню на павышэнне. Ты маеш рацыю пра тое, што магчымасці для дзейнасці грамадзянскай супольнасці ў Беларусі зараз зведзены амаль да плінтуса, але сённяшняя дзяржава, не дзяржава, вось гэта арганізаваная злачынная групоўка, якая захапіла уладныя інстытуты, яна ўсё ж такі не можа праз вось гэтыя кішэнныя падпарадкаваныя дзяржаўныя інстытуты вырашыць усе сацыяльныя праблемы, без якіх падтрымка дыктатуры проста немагчымая. Любы дыктатар, ён вымушаны вырашаць нейкія сацыяльныя праблемы. Сацыяльныя праблемы вырашаюцца звычайна не дзяржаваю, а інтэграванымі, скансалідаванымі з дзяржавай структурамі грамадзянскай супольнасці. Яны вымушаны ствараць на месцы былых НДА і вось нейкай грамадзянскай актыўнасці свае кішэнныя структуры. Яны вымушаны вырашаць праблемы інвалідаў, вымушаны нейкім чынам там вырашаць праблемы збора смецця і там экалагічныя нейкія пытанні і так далей. З адукацыяй, з культурнымі мерапрыемствамі. Таму у нейкім абмежаваным выглядзе яны дапускаюць там, невялічкую зону самадзейнасці. Эта самадзейнасць на сённяшні дзень у Беларусі, нельга казаць, што яна там квітнее, але ж нейкія этнаграфічныя мерапрыемствы робяцца, там якіясьці культурныя мерапрыемствы і так далей. І там, скажем так, энергія копіцца як патэнцыяльная энергія.
Любую энергію з патэнцыяльнага стану трэба выводзіць у кинетичную энергию, да, рабіць яе актуальнай энергіяй. І нават калі вось 20-й год я магу разглядаць вось в гэтым фізікалісцкім сэнсе як выбух, энергетычны выбух беларускага грамадства, якое гэта энергія была схаваная доўгім часам, да, і прыгнечаная нават ковідам там і так далее, яна пачала патроху реалізавацца ў нейкіх дзеяннях там падчас таго свежага ветру, які мы там раздзьмувалі супраць аншлюсу, потым ковідныя мерапрыемствы, і все это выбухнуло ў 20-м годзе. Але калі ідзе выбух, некантраляваны выбух энергіі, ну, самая вялікая праблема – гэта выкарыстаць гэтую энергію ў мірных цэлях, што называецца. Бо кантраляваная там цепная реакцыя, ланцуговая реакцыя павінна быць, ці там воду трэба упрагчы ў пэўныя там калею, да, каб яна круціла там турбіну і так далей. Так і гэта з энергіяй. Сёння энергетыка ў Беларусі прыгнечаная, але яна ёсць. Людзі там захоўваюць памяць пра 20-й год, яны прагнуць нейкай дзейнасці, актыўнасці, ну, а паколькі яны все ж таки чалавек рацыянальная істота. Як бы там не казалі розныя філасофскія падыходы, я ўсё ж таки стаю на той пазіцыі філасофскай, што чалавек рацыянальная істота, і тое, што нас адрознівае ад усіх іншых істот, гэта сапіенс, да? Мы homo sapiens. І таму людзі улічваюць вось гэтыя цяжкія ўмовы, у якіх яны жывуць, не лезуць на ражон, і сваю энергію трохі так прыціскаюць. Таму я кажу, не вяртаючыся, вось прабач, я заговорился уже напэўна. Не, я просто хочу сказать, что вот тую модель, якую ты описал, то есть калі по кропельке, по зерне ураджай, гэта можа даць, я не ведаю, праз десятки гадоў. Пакуль это все вот как бы нарасце, пакуль это все падымецца, пакуль, дарэчы, у пэўным сэнсе, вот ты сказал про выбух энергии, выплюх энергии, пакуль этот аккумулятор зарядится, это можа пройти вельмі шмат гадоў. Это уже не наше пакаленне будзе вырашаць. Ці ты мяркуеш, что это может быть некой з акселерацией. То есть, вот, умоўно кажучы, сёння зернятка, а завтра уже нива, так бы мовіць. Можа, наша нива, можа, не наша, но... То есть, что это пойдзе дынамічна, бо грамадства вельмі запалоханае, грамадства вельмі апатычнае, грамадства вельмі страцівшае энергію. Ці не? Нет, не лічу так, что стратила энергию. Ну, давай так, мы ж канцэптуальную размову про палітыку ведзем, правда, с тобой. И памятаеш, калісьці, там, яшчэ задолго до 20-го года, ты мне параіў пачытаць і нават скінуў спасылку на кніжку Насіма Талеба про чорных лебедзей. І ты ж ведаеш, я хоць і не вельмі падзяляю там падыход Талеба, там ён шмат памылак робіць, у тым ліку і матэматычных, устаўленні да гаўсіяны там і так далей, але сама па сабе ідэя вось гэтых нечаканых, вельмі малаверагодных падзеяў, якія ён называе чорнымі лебедзямі, іх немагчыма скідваць з разліку. Я перавяду гэты канцэпт чорных лебедзей у тое, што любяць некаторыя нашыя каментатары палітычныя, ну, напрыклад, Карбалевіч там ці яшчэ хтосьці. Яны называюць гэта акно магчымасцяў. Калі яно открываецца раптам, там, да, з'яўляюцца нейкія такія рэчы. Дык вось, самае дрэннае, што это акно магчымасцяў, яно можа адчыніцца раптоўна, а ім няма каму скарыстацца. Магчымасцямі трэба скарыстацца, трэба рыхтаваць сябе для таго, каб нават маленечкія магчымасці можна было выкарыстаць, ну, на карысць тых мэтаў, каштоўнасцяў, якія мы маем. І вось раптам, ну, як кажуць там, раптам падае на хакейным матчы Лукашенко. І раптам штосьці такое адбываецца.
і што мы зараз можам зрабіць, каб скарыстацца такім чорным лебедзем. Мы не гатовыя да гэтага. І калі не рыхтавацца да таго, каб скарыстацца магчымасцю, то і ніякія вокны магчымасцяў нам не адчыняцца самі па сабе. А нават калі не адчыняцца, мы не зможам... Ну, а кто тебе скажет, что все подрыхтовано? Есть офис, есть кабинет, это урад. Ну, может, я скажу в якости адвоката дьявола. Координационная рада есть, все институты есть, готовые. Не, Юра, я ж вось чаму пэўны час взял себе паузу, каб разобраться и так далее, да. Ведаеш, можно с фанеры побудовать так званые потемкинские вёски, да. Можно начапить корону на актора и зрабіць выгляд, что гэта король. Можно камусьці назвать себе там урадом у выгнанні, да, и это будет то же самое, да, это будет фиктивная имитация ці симуляция чагосьці. На сённяшні дзень ні у пераходнага гэта кабінету, ні у офіса Светланы Тихановскай, ні у НАУ Латушкі няма ніякай улады нават над сваім непасрэдным асяроддзем, у сваім непасрэдным асяроддзі, не кажучы уже пра тое, што ніхто з іх не можа гарантаваць выкананне тых рашэнняў, на якія яны пагаджаюцца. Ну, напрыклад, там хтосьці з Еўразвязу прапануе ім нейкую там сумесную працу, да, заключіць дамову, і гэта паперка пустая, бо ніхто з іх не можа гарантаваць выкананне гэтай дамовы. На сённяшні дзень усё, што мае Светлана Тихановская, гэта сімвалічны капітал. І вось гэты сімвалічны капітал у ёй сапраўды ёсць, і это што-нішто, а это ёсць. Але акрамя яго нічога няма. І в гэтым сэнсе, хто б там не меў прэтэнзіяў да офіса Тихановскай, трэба проста прызнаць, рэалістычна прызнаць, што калі адняць гэты капітал сімвалічны, яго ніхто не можа пераняць. Гэты капітал есть толькі ў яе. Ні ў Латушкі, ні ў Цыпкала, ні ў Бабарыкі нават, да, і так далей. Таму яго трэба захоўваць і выкарыстоўваць зноў жа для таго, каб тое, што сапраўды кажа Франак Вечорка, трымаць Беларусь у сусветнай павестцы дня ў агендзе. Да? Што яны і робяць, але ж на большае яны не здатныя. Потым пра координацыйную раду. Вось зараз абвешчаны новыя выбары на новае скліканне координацыйнай рады. А што адбываецца з гэтым? І просто эмігранцкая супольнасць наша не разумее, навошта нужна гэта патрэбна координацыйная рада і якія функцыі на яе павінны ўскладаць. Володя, я на секунду перепыню. А пойдзеш ты? Нет, я не пойду, а я хутчэй хотел бы засяродзіцца на тым, каб патлумачыць нашай усёй супольнасці, нашай дыаспоре, да, што за функцыі патрэбна укласці у координацыйную раду і што яна павінна рабіць дзеля таго, каб надаць сапраўдны сэнс, рэалістычны сэнс тым нібыта выканаўчым, сімуляцыйным структурам выканаўчым нашай апазіцыі. Таму ж НАУ, да, і пераходнаму кабінету. Не трэба вешаць непрыдатныя функцыі на тыя структуры, якія просто па сваім факце існавання не могуць іх выконваць. Не трэба ад офіса Тихановскага патрабаваць таго, каб яна памагла кожнаму там бежанцу, кожнаму палітвязню і так далей. Для гэтага існуюць структуры менавіта грамадзянскай супольнасці. Байпол, Байсол, там і шматлікія фонды, медицинские там организации волонтерские и так далее, да? А мы чамусьці патрабуем, раз это улада, вось па савецкіх патерналістычных таких уяўленнях, да, что за ўсё адказвае нейкая там міфічная улада. Ну, і у дадзеным выпадку уже трэба прывыкаць, мы ж живем у больш-менш свабодных краінах, да таго, як увогуле будуецца дзяржава і як працуюць дзяржаўныя і дэмакратычныя інстытуты. Володя, а вот... У кожнай структуры ёсць функцыя.
эта функція або выконваецца гэтай структурай, тады яна больш-менш рэалістычная. Дрэнная, лепшая, але ж рэалістычная рэальная структура. Або яны фіктыўныя, гэтыя функцыі, яна нічога не выконвае. Трэба зрабіць працаздольнымі нашыя структуры, і ў гэтым цэнтральнае месца займае прадстаўнічы орган усёй той супольнасці беларусаў, якія апынуліся за мяжой, а гэта можа быць толькі тое, што сёння называецца Координацыйная рада. Ну, протапарламент, там, як гэта называлі, да, у свой час. Вось, калі гэта будзе абраная сапраўды на сапраўдных электаральных працэдурах, якія будуць выклікаць давер, а тое, што зроблена было, здаецца, там в папярэднім скліканні рады, да, гэтыя працэдуры выклікалі давер. Вось толькі тады, да, мы будем иметь прадстаўнічую структуру беларускай эміграцыі ў замежжа. І праз гэта мы можем надаць рэальныя функцыі уже некаторым выканаўчым структурам, якія вось у гэтай Координацыйнай радзе ці ў гэтым протапарламенце палічаць неабходным. Тыя, каго мы абярэм. Не абы каго, не крикуноў, не болтуноў, не каментатараў, да? А людзей, якія сапраўды працуюць. Працуюць і вельмі часта потым сыходзяць у так званую апазіцыю да апазіцыі. Бо ім прыкра займацца эфектыўнай дэманстратыўнай дзейнасцю. Яны хочуць рэальнай працы, а вось гэтыя эфектыўныя інстытуты, яны замінаюць рэальнай працы. Володя, а вот у меня пытанне, так, можа, крыху вяртаючыся назад, у 21 годзе, незадоўга да твайго арышту, ты ў зборніку, які я складаў, неверагодны 20 год, адказаў на пытанне, ці вартае было тое, што адбылося ў 20 годзе, арыштаў, смерцяў, пакутаў і ўсяго іншага, зламаных лёсаў. Ты тады адказаў, шкадаваць трэба пра тое, што мы не скарысталіся шансам ў жніўні 20-го года. Каб ахвяры не былі марнымі, мы мусім перамагаць. Напісаў ты тады. А ты зараз такой жа адказ даеш? Да. Гэта, такая прынцыповая думка, прынцыповая пазіцыя, яна пазачасная, пазасітуатыўная. Я думаю, менавіта так. Але, ведаеш, калі лёс уже наканаваў мне адсядзець пэўны час у турме, то ў мяне так склалася, досыць станоўча гэта, да, таму што я быў арыштаваны ў 21 годзе, і я застаў усю гэту сітуацыю вычарпаную ад пачатку і до канца. У 21 годзе, у жніўні, ўжо было зразумела, чым уся скончылася эта сітуацыя 20-го года. Ілюзій уже не было ні адносна там непасрэднай перамогі, ні адносна таго, што адбываецца ў эміграцыі, куды я не хацеў з'язджаць, і таму і патрапіў у турму. Але за гэтыя гады я думаў, што сітуацыя значна пагоршыцца. І новая, вось гэтае акно магчымасцяў, гэта новая сітуацыя, революцыйная сітуацыя, так скажем, да, по Леніну, калі нізы не хочуць, а верхі не могуць. Яна складзецца яшчэ не хутка, і да гэтага часу будзе дэградаваць тое, што апынулася па-за межамі краіны. Таксама, як будзе заціснута тое, што ў краіне. Я думаў, седзячы ў турме, маючы мала інфармацыі, што сітуацыя будзе яшчэ горш, чым я застаў яе зараз. Таму мне пэўны аптымізм быў і з тым, што мы ўсё ж такі, не згубілі ўсё, што маглі. Але сітуацыя, конечно, пагоршылася, і трэба пачынаць ужо нават не з нулявой кропкі, не нулявого пункту, а там з мінусового нейкага. Але ж тым не менш, калі не рабіць першы крок, то немагчыма прайсці і шлях у 1000 лі. Што ёсць, то ёсць. Трэба рэалістычна глядзець на гэтыя рэчы. Да таго, што дадалася вайна. І чамусьці мы хочам, шмат хто з нашых нават лідараў думак закрывае вочы на рэчаіснасць і не хоча лічыцца з гэтай рэальнасцю вайны, у стане якой мы сёння все знаходзімся. Вайны, амаль халоднай грамадзянскай вайны у беларускай нацыі, і Беларусь як удзельніца і хаўруснік, агрэсар у вайне
ну, я б сказаў, там рэгіянальна-еўрапейскага маштабу. Вось. А на вайне як на вайне. І ось калі мы пачынаем гэты рух да перамогі, иначе навошта рухаться и кудысьці рухаться, калі мы... А вот тут у меня до тебя такой, ведаешь, Володь, концептуальное все ж таки такое пытанне, якраз про, може, урок 20-го году. Ты вот зараз уживаешь словы «революция», «громадянская война». А громадянскую войну обовязково, каб кто-то выиграл один, а ее нельга скончить примирением. Ці сцэнар, калі ты гаворыш пра перамогу, это вечны 20-й год. І зноў маса народу зрынае гэтую ўладу, Карфаген павінен быць разбураны толькі так, а никак інакш. Не так. Вось зноў, давай канцэптуальна. Вайна – гэта, скажем, працяг палітыкі іншымі сродкамі, да? Ці наадварот, палітыка працяг вайны іншымі сродкамі і так далей. І вось чым можа скончыцца вайна? Я бачу, ну, таким схематычным, да, ідэальным узроўні, канец вайны можа быць траякім. Або перамагае один бок, другі, і ідзе капітуляцыя другого боку і прыняццё умоваў пераможцы. Это один выпадак. Другі выпадак – гэта калі один з бакоў цалкам знішчае іншы бок, да, яго нічога не застаецца. І трэці, калі пэўны парітэт, ці амбіцыя у бакоў не хапае, каб знішчыць адзін аднаго, ці там яны дасягаюць нейкай немагчымасці абсалютнай перамогі, вось у двух першых варыянтах, і тады вайна скончваецца кампрамісам, пэўнымі перамовамі. І ты ж ведаеш, напэўна, ведаеш, што я заўсёды быў прыхільнікам перамоў. Чаму я называю рэвалюцыяй тыя падзеі 20-го года? Таму што было 2-3 тыдні пасля 9 жніўня, калі у краіне усталявалася так званае па Леніну двоеўладдзе. Калі верхі, рэжым не мог кіраваць, камандаваць вуліцай, плошчай, грамадствам, а грамадства не магло ніяк зварухнуць рэжым. І ў гэтыя часы якраз і трэба было пачынаць перамовы. Каб дасягнуць пэўнага кампрамісу. Мы павінны былі сфармуляваць, што мы хочам ад гэтых уладаў, не скардзіцца, не насіць ім харты і петыцыі, як пайшоў там знак, скажам, са сваімі скаргамі абскарджваць вынікі выбараў і так далей. А сапраўдныя перамовы з пазіцыі сілы. Сіла была у вуліцы, літаральна 2-3 тыдні. Тут уже можна разыходзіцца у падліках, колькі сапраўды часу, і так далей, і так далей. Думаю, што 23 жніўня гэта сіла яшчэ была. Што там на пачатку верасня, тут уже можна дыскутаваць. Мы не скарысталіся гэтай магчымасцю тады, прынялі зусім дурацкае рашэнне па стварэнню дыскусійнай пляцоўкі, якую назвалі Коордынацыйным саветам, замест фармулявання перамоўнай групы, якая могла б з пазіцыі сілы, за якой стаяла вуліца, стаяла этой масы пратэстантаў, пайсці і размаўляць з рэжымам. Круглы стол польскі, любыя перамовы – гэта мэта, якая павінна стаяць у любой вайне. Вось тое, што зараз адбываецца ў рэальнай вайне Расіі з Украінаю, это тое, што ні той, ні іншы бок не гатовы на перамовы. Па розных прычынах, праўда, это зусім розныя прычыны ў Зеленскага і Пуціна, але ж тым не менш перамовы зацягваюцца і пакуль кампрамісаў не дасягаецца. А я думаю, што ее скончыць усё роўна прыйдзецца перамовамі. Так і нашая сітуацыя. Мы не можам зараз, як таксама, напэўна, у тым артыкуле, у той нашай размове гучалі гэтыя словы. На жаль, грамадзянская супольнасць, беларускае грамадства не можа зараз зрынуць рэжым. Давайте это прызнаем. Але і рэжым не можа кантраляваць усё ў Беларусі, і ён сутыкаецца з велізарнымі праблемамі і санкцыйнымі, і палітычнымі, і эканамічнымі, рознымі праблемамі. У яго ёсць свае
ну, свае патрэбы нейкія, да? І мы можам паўплываць на тое, каб задавальненне патрэбаў рэжыма сутыкалася з саступкамі ў наш бок, са спыненнем рэпрэсіяў, там, спыненнем усей этой рэпрэсіўнай машыны і стварэннем акалічнасцяў, магчымасцяў вяртання нас у краіну. І перамовы, якія чамусьці ўспрымаюцца большасцю нават не радыкалаў, а людзей, якія не вельмі разумеюць усе гэтыя працэсы, да, вельмі адмоўна. Калі гавораць пра перамовы, то кажуць, калабарацыя з рэжымам, здрада і так далее, і так далее. Не, ніякай здрады, ніякай калабарацыі. Гэта нармальная рэалістычная палітыка, гатоўнасць ісці на кампрамісы і прызнаць рэчаіснасць. Вот зноў жа ёсць яшчэ одно слово, такое один тэрмін, пра які такія спрэчкі маральна-этычнага кшталту недарэчныя вядуцца, да? Гэта гандаль. Скажуць, не, нельга гандляваць людзьмі. Прабачце, чаму нельга, калі гандаль ідзе? Давайте прызнаем, гандаль ідзе. І калі ідзе гандаль, і мы рэалістычна на гэта смотрим, глядзім, то тады так, гандаль ёсць гандаль. У гандлю трэба гандляваць і таргавацца. І тады пытанне коштаў, да? Ці не замала 123 вызваленых у апошняй партыі за сняццё санкцыяў з Беларускалю. Вось гэта тады пытанне рэал-палітыкі. А не вось гэтыя там, ну, не знаю, сапліва маральныя там разважанні, нельга весці перамовы з тэрарыстам, з дыктатарам і так далее. Трэба весці. І таргавацца трэба. Дамагаючыся крок за крокам дасягнення хаця б невялікіх там перавагаў, невялікіх мэтаў і так далее. Добра, давайте рэалістычна глядзець на гэта, а вось не эмацыйна, не ідэалістычна, там романтычна і так далее. Добра, дзякуй. Дзякуй, Володь. На гэтым разам скончым. Вы глядзелі палітыку з Юрыем Дракахрустам. Маім госцем быў філёзаф, метадолег, былы палітвязень Владзімір Мацкевіч. Подписывайтеся на канал «Свобода Премиум», ставьте звоночек, каб не пропустить ніводнае відэа, калі гэта вам бяспечна.